Выборшая кампанія у Беларусі распачалася вельмі актыўна. Такое меркаванне выказала старшыня Цэнтра выбаркама Лідія Ярмошына. Па яе словах, у гэтым папярэднім перыядзе вылучэння кандыдатаў на месца ў парламенце прэтэндуюць 4,5 чалавекі. Як азначыла Лідія Ярмошына, цяперашняя выбарчая кампанія адрозніваецца ад іншых. Кіраўніцтва і каардынацыю работы участковых выбарчых камісій будуць ажыццяўляць абласныя камісіі. Наперадзе ў іх вялікая работа. Першы самаадказны этап – гэта разгляд скаргаў. Дарэчы, напярэдадні ў Гомельскай абласной выбарчай камісіі адбылося другое пасяджэнне па разглядзе скаргі. Яно праходзіло ў прысутнасці назіральнікаў. Быў запрошаны і аўтар звароту, аднак ён пасяджэнне не наведаў. Сутнасць скаргі ў тым, што ў дзень рэгістрацыі ініцыятыўнай групы 2 ліпеня камісія Гомельскай цэнтральнай выбарчай акругі нумар 33 не выдала яе членам пасведчанні і падпісныя лісты. Разгледзеўшы ўсе акалічнасці справы, абласная камісія не знайшла парушэння ў дзеяннях акруговай камісіі. У адпаведнасці з выбарчым кодэксам Беларусі камісіі не абавязаны выдаваць пасведчанне менавіта ў дзень рэгістрацыі ініцыятыўнай групы і ў поўным праве зрабіць гэта на наступны працоўны дзень, што і было зроблена 4 ліпеня. Аналагічнае абращэнне рассматривалось на заседанні камісіі предыдущае, ну, а практически одинаково как по содержанию, так и по тексту. Значит, соответственно, комиссия рассмотрела и, значит, приняла решение, соответствующее с участием вот, присутствия наблюдателей, в том, что статья 65 Избирательного кодекса Республики Беларусь ни в коем мере не нарушена, и, соответственно, окружная комиссия действовала совершенно правильно. Дарэчы, у Гомельской области, у параўнанні с іншими регионами, подобных зворотов меньш за все. Калі ж казаць аб перадвыбарнай сітуацыі ў цэлым, то на сёння ў вобласці ўтворана 1038 выбарчых участкаў для галасавання. 40 з іх у арганізацыях аховы здароўя, якія аказваюць лячэбную дапамогу ў стацыянарных умовах. 2 выбарчыя участкі ўтвораны ў вайсковых частях. Больш за ўсё на сёння іх налічваецца ў Жыткавіцкай акрузе – 121. Менш за ўсё на тэрыторыі Гомельскай савецкай выбарчай акругі нумар 34, дзе іх 29. Наступны крок – утварэнне участковых выбарчых камісій. Гэта работа будзе выканана да 27 ліпеня.